легендаў і казак былых пакаленняў скалосся цяжкога жыто і пшаніц, з сузор'яў і з сонечных цёплых праменняў, з грымучага зяння бурлівых крыніц, з птушынага шчэбету, шуму дубровы, і з гора, і з радасці, і з усяго таго, што лягло назаўсёды ў аснову святыні народа бяссмерця яго. Ты выткана, дзіўная родная мова. Няма на зямлі таго шчасця і гора, якога б ты нам перадаць не магла. Няма такіх нетраў глыбокага мора і гор, праз якія б ты не правяла мяне на радзіму, туды, дзе сягоння стаіць акрываўлены вораг з пятлёй. Над спаленай хатай, над родным загонам, над будучыняй і над песняй маёй, над тым, што было і што век будзе вольным. Народ пранясе цябе, родная мова, святлом незгасальным у сэрцы маім, праз цемру і горы змаганняў суровых. Калі ж ападзе і развеецца дым, і нівы воскрошаныя закаласяцца, і зноў прашуміш ты вясновым дажджом, і зноў зазвенеш ты ў кожнай хаце. Цымбалам дасі іх сярэбраны гром, і вусны расквецеш усмешкай дзіцяці.